Год 2077, 28 кастрычніка. 5 дзён на нагах. Усё яшчэ не магу спаць. Знадворку, як быццам, нічога не адбылося. Неба выглядае крыху па-іншаму, і ўсё. Ісці назад да грузавіка нацыянальнай гвардыі, што перавярнуўся каля Токервіля. Магчыма, як пухіры пройдуць. Мабыць, атрад геалагічнай службы ЗША праводзіў нейкія даследаванні тут, у пячоры. Пайшлі, як упалі бомбы. Рыштунак кінулі. Магчыма, спяшаліся да родных і думалі, што тыя яшчэ жывыя. 29 кастрычніка. Шарлота, вымавіў тваё імя 1000 разоў, пакуль блукаў тут. Можа, калі напісаць, дык будзе здавацца, што ты яго пачула. Ты мела рацыю. Я быў на поўначы ад Спэшн-Форк. Паехаў па 77-й уздоўж Прова-Бэй, каб не перасякаць горад. Павінен быў быць дома праз гадзіну. Рухавік заглух, і грузавік спыніўся. Тое ж адбылося з Крайслусам на іншай паласе. Я адразу ўсё зразумеў. Першая бомба ударыла на Солт-Лейк-Сіці праз хвіліну. Мне пашанцавала, я глядзеў на поўдзень. Успышка была такой яркай, быццам увесь свет быў ахоплены агнём. Пажылая пара з Крайслусу закрычалі, што яны аслеплі. Не бачыў, як ты памерла, Шарлота. Выратаваў свой зрок. Налічыў яшчэ 12 выбліскаў за наступныя 7 хвілін. Кожны раз праз 18 секунд зямля ўздрыгала. Паўгадзіны не было выбухаў, і я расплюшчыў вочы. Шар агню там, дзе загінулі вы разам з Алексам. Не падманваў сябе. Не ведаў, што рабіць. Узяў свой заплечнік і вінтоўку, падумаў аб пажылой пары. Усадзіў іх каля машыны, яны абняліся і сталі суцяшаць адзін аднаго. Сказаў ім, што іду па дапамогу і што ўсё будзе добра. Аднак куля праз 2 галавы імгненна. Вяртанне ў Заён заняло 5 дзён. Ты казала мне, хопіць уцякаць у лясы, чалавек мусіць быць са сваёй сям'ёй. Ты мела рацыю, ты мела рацыю, ты мела рацыю, ты мела рацыю. Мяне не было побач, я не мог абняць цябе і майго хлопчыка. Вы памерлі адны, ніколі не змагу дакрануцца да цябе ці да яго. Мне трэба застрэліцца, вось чаго я заслугоўваю. Не магу, магчыма, пазней. 31 кастрычніка. Звонку ідзе чорны дождж. Лічыльнік Гейгера зашкаліў. Я павінны быў бы выйсці і дазволіць дажджу забіць сябе, але працягваю набіраць у бутэлькі ваду ў глыбіні пячоры. 2 лістапада. Звонку ніякіх гукаў. Мярцвецкая цішыня. Але паверыць не магу. Гейгер зашкальвае за 15 футаў да ўваходу ў пячору. Падлічыў. Альбо радыяцыя спадзе да таго, як скончыцца вада, альбо я ніколі не выйду з гэтай пячоры. Год 2078, 1 студзеня. З Новым годам. 2 месяцы ў пячоры. Звонку ўсё яшчэ смяротная радыяцыя. Не разумею. У войску казалі, што за 2-4 тыдні радыяцыя рассеецца. Вады засталося менш чым на месяц. Збіраю кандэнсат са сцен пячоры, выціскаю кашулю ў бутэлькі, змяняю калорыі на H2O. Ежы хапае, дзякуй геолагам. Калі б у мяне быў хоць адзін шанец убачыць вас ізноў, я пабег бы да вас. 10 студзеня. Звонку ураган 2 дні як. Радыяцыя упала на 500. Што здарылася? 15 студзеня. Вызірнуў вонкі. Снег свеціцца зялёным. 28 студзеня. Радыяцыя спала настолькі, што я магу на кароткі час выйсці вонкі. Больш важна, ваду з пячорнага ручая зараз можна піць, калі ўжываць прэпараты ад радыяцыі. 30 студзеня. Звонку не засталося нічога жывога. Год 2083, 5 траўня.
Жыццё аднаўляецца, дадаў да спісу тых, хто выжыў, апунцыю нараўне з мядовым мескітам і бананавай юкай. Дзіўныя грудкі мутацыі, але есці можна. Збіраю акуратна. Ніколі не бяру больш 5 часткі. Слінкі цякуць кожны раз, як збіраюся з'есці што-небудзь не з слоіка. 7 траўня. Побач з дрэвам, якое я назваў капялюш, з'явіліся хмаркі, якісьці муша. У хмары нібы ўспышкі. Нешта памерам са страказу б'е іх на ляту і зацягвае. Нешта новенькае. 19 траўня. Таўстарогі, цэлая сям'я, баран, авечкі і ягня. Нічога ж сабе. 20 траўня. Таўстарогі змяніліся, сталі мацней. У авечкі крывыя рогі, як у барана. Бачыў раней дробных яшчарак, але першы раз сустрэліся буйныя жывёлы. Скрыжовыя пальцы, 5-10 гадоў гадоўлі і свежае мяса, шкуры, рогі. Я ведаю, Шарлота, час вяртацца, зіма прайшла. Год 2084, 14 чэрвеня. Толькі што вярнуўся, стаміўся. Па дарозе кучы розных рэчаў валяюцца. Набраў цэлую цялежку. Напішу заўтра, цяпер спаць. 15 чэрвеня. Выйшаў 10 красавіка. Дарога да СЛС заняла 15 дзён. Раней справіўся б за тыдзень, але прыйшлося абыходзіць радыеактыўныя месцы, ды і на пошукі ежы сышоў час. Не ведаю, пра што я думаў. Уяўляў, што прыйду ў нашу хату, абшукаю руіны і знайду хоць што-небудзь. Можа, твае косці, можа, хлопчыка. Пахаваў бы іх, мабыць, тут, у заёне. СЛС, суцэльныя варонкі, пакалечаныя сталёвыя бэлькі на месцы хмарачосаў, цэлыя груды цэглы. Так і не знайшоў наш дом, нават вуліцу. Што не стала кратарам, было выпалена дашчэнту. Жадаю верыць, што ўсё адбылося хутка, быў выбліск, і вы абодва выпарыліся. Хлусня ў імя спакою. Я ніколі не даведаюся, у якую частку горада ўпала першая бомба. Паўночна-ўсходні, і вы памерлі ў мгненні вока. Далей, і вы згарэлі жыўцом, крычачы ад нясцерпнага болю. Або вас забіла скепкамі шкла і цэглы, разметанымі выбухам. Глядзі, боязлівец, і не адварочвайся. Калі б ты быў адважным чалавекам, то знайшоў бы мястэчка і выбіў сабе мазгі. Але гэта не пра цябе. Ты абраў час і вярнуўся, зладзіў сабе паход па крамах. Спрытнюга. Грузавік быў на ранейшым месцы, на поўнач ад Спэніш-Форк. Крайслус таксама, але ніякіх прыкмет пажылой пары не аказалася, нават костак. Каля Нефі я натрапіў на сляды. 3 чалавекі, якія накіроўваюцца ў Фонтэйн-Грын. Жадаў было пайсці за імі, але не стаў. Дурныя думкі аб сябрах. Хутчэй за ўсё, гэта канібалы. 20 чэрвеня. Прайшло 2 дні на тое, каб усталяваць дзверы і падвесці электрычнасць. Ніякіх падачак вам, вырадкі. Дом. Чортаў мілы дом. Год 2095, 20 верасня. Налічыў іх 28. 11 дарослых мужчын, 8 жанчын, 9 дзяцей ад 2 до 10 год. Некалькі вінтовак і пісталета ў дрэнным стане. Старая даваенная вопратка ў дрэнным стане. 22 верасня. Уначы падабраўся дастаткова блізка, каб пачуць іх размову. Іспанскі, думаю, з Мексікі? Яны шмат разоў паўтарылі слова «парадыз». Мяркую, гэта азначае рай. Відаць, хочуць застацца. Здаюцца бяскрыўднымі. Здаюцца. 5 кастрычніка. Тая, якую я назваў Марыя, цяжарная. Думаю, бацька гэты Хасе, але яна праводзіць шмат часу з Пабла. 7 кастрычніка. Педра адбег адліць ля ручая і ўбачыў бы мяне, калі б зірнуў налева. Занадта блізка, трэба трымацца далей.
10 лістапада. Хасе паляваў на таўстарога і зламаў нагу. Занадта далёка ад іх лагера, каб яны яго пачулі. Сказаў сабе, што трэба пакінуць яго, але не здолеў. Падышоў да лагера на 300 ярдаў і імітаваў крыкі Хасе, пакуль яны не пабеглі ў мой бок. Адводзіў іх далей і далей на грэбень, пакуль яны не змаглі пачуць крыкі сапраўднага Хасе. Хутчэй за ўсё, гэта бессэнсоўна. Складаны адкрыты пералом. 11 лістапада. Інфекшыён. Так шмат падобных слоў, хутка я буду бегла гаварыць. Аднак нага Хасе заражана, так што яго чакае смерць. Надзея толькі на прыроду. Яны, вядома, моляцца Богу. 12 лістапада. Уначы пакінуў склянку з антыбіётыкамі на каменні каля іх лагера. Вядома, яны дзякавалі Богу. Дыёс. Быццам яму, пасля таго, як згарэў увесь свет, магло прыйсці ў галаву паклапаціцца і пакінуць лекі для хворага. 15 лістапада. Хасе застанецца кульгавым на ўсё жыццё, але паправіцца. Учынак месяца. Як яны перажывуць зіму? 2096 год, 11 лютага. Вырадкі забілі ўсіх мужчын. Думаю, яны захапілі б усіх жанчын жыўцом, але Марыя і Селена адкрылі агонь. Некаторыя іншыя таксама пацягнуліся да стрэльбаў, так што яны застрэлілі іх і некалькіх дзяцей. Калі б я мог іх папярэдзіць. 12 лютага. Алена і Кармен з 5 дзецьмі жывыя. Іх утрымоўваюць у загоне. Тут больш за 100 вырадкаў у сініх камбінезонах. На спіне ва ўсіх лічба 22. Што гэта? Узброены да зубоў, пісталеты і пісталеты-кулямёты. Прыкладна 60% мужчын. Падобна, усе слухаюць аднаго цёмнавалосага. Трэба падабрацца бліжэй, каб даведацца сапраўды. Вырадкі дысцыплінаваныя, патрулі, вартавыя. Відаць, у іх сур'ёзныя намеры. Дапусцім, я пайду туды ноччу і вызвалю дзяцей і жанчын. І што потым? Але я мушу выцягнуць іх. Павінен. 13 лютага. Выйшаў ноччу ў выведку. Практычна ва ўсіх падыходах расстаўлены вартавыя, але ручай не ахоўваецца. Мабыць, яны хворыя, многія кашляюць. Сухоты? Жанчыны і дзеці яшчэ ў загоне. Паспрабую прабрацца да іх уздоўж ручая заўтра ноччу. 14 лютага. Яны з'елі іх. 19 лютага. Уладкаваў ім засаду ля ракі. 6 мужчын забіта. За мілю чуў, як яны кашляюць. Выкарыстаў іх гранаты. Усталяваў на трупах міны пасткі. Палову гранат пакінуў сабе. Займеў таксама 6 ПК, 500 патронаў, 10 мм, 6 аскепкавых гранат. 20 лютага. Яшчэ адна засада каля ракі. 2 мужчыны загінулі, аглядаючы трупы. Яшчэ 2 забіў з вінтоўкі. Аднаму вырадку прастрэліў ногі і даў паўсці, каб ён распавёў іншым. Ён кашляў так, быццам я прастрэліў яму лёгкія. 23 лютага. Уладкаваў засаду за паўмілі на ўсход ад Коўпліс-Вош. 8 мужчын забіта. 28 лютага. Уладкаваў засаду ў цясніне. 8 мужчын забіта. Злавіў 10-мм абалочаную кулю ў сцягно. Артэрыя не закранута. Пашанцавала. Наклаў паляць, каб па слядах крыві не змаглі знайсці пячору. Устанавіў міны па ўсім уваходнім калідоры. Але калі яны знойдуць мяне, гэта толькі злёгку затрымае іх. Такім чынам, 24 трупы за 10 дзён. А значыцца, мінус сама меней траціна іх байцоў. Нядрэнна для старога. 2 сакавіка. Вязе. Разведгрупа аказалася маленькай, усяго 3 чалавекі. Мяне разбудзіў крык. Галоўны дазорны трапіў у пастку. Яны ў паніцы пачалі паліць, куды патрапіла. Зрыкашэціла ў пячору і ледзь мяне не зачапіла. Прапоўз наперад забіў усіх з пісталета-кулямёта. Пачатку хацеў быў кінуць гранату, дубіна, але своечасова ўспомніў пра рыкашэт.
Іду неадкладна. Іншых патрулёў тут не сустрэў, але яны будуць прачэсваць цясніны ў пошуках гэтай тройцы. Бяру з сабой столькі ежы, колькі змагу несці, і перабіраюся ў пячору паўднёвей. Год 2097, 13 студзеня. Сухотнікі нарэшце сышлі. Усе 34 з тых, хто выжыў. Зжэрлі сваіх мерцвякоў для падмацавання сіл, затым накіраваліся на паўднёвы ўсход. Перамога. 10 месяцаў забойстваў. Усё, што я адчуваю, холад на душы. Яны заслужылі сваю долю. 17 студзеня. Думаў, што мне гэта сніцца, але крыкі аказаліся рэальнасцю. На хвіліну я вырашыў, што яны ашукалі мяне, зрабіўшы выгляд, што сыходзяць з-за ёна, а самі адправілі групу па маіх слядах. Але крыкі былі жаночымі. Вызірнуў за вугал у праход. Адна з сухотнікаў. Нага ў мядзвежай пасцы. Навёў было на яе кулямёт, але нешта ў яе голасе спыніла мяне. Як жа яна загарлапаніла, калі мяне ўбачыла. Доўгі час я быў для іх страшыдлам сказак. Яе клічуць Сільвія. Кажа, што ўцякла ад іх, называе іх злымі, дзецьмі д'ябла. Аказваецца, усе яны былі хворыя, падхапілі нешта ў сховішчы, у якім жылі. Яе хвароба мінавала, пакуль. Хочаце верце, хочаце не, але я стаў ёй сядзелкай. 18 студзеня. Яе апавяданне пацвярджае тое, што я даведаўся падчас леташніх вылазак. Яна кажа яшчэ, перафразую, што цяжка быць жанчынай сярод тых людзей. Так што яна скарысталася іх адыходам, каб уцячы. Яна нічога не ведае пра тое, як жыць па-за сховішчам. Сказала, што жадае навучыцца. Год 2100, 9 верасня. Ніколі так не баяўся. У Канадзе не было страшна, проста моташна ад крымінальнай атмасферы. Калі свет загінуў, мне таксама не было страшна. Я зразумеў, што цябе і Алекса больш няма, і мне больш не было чаго баяцца. Я проста чамусьці працягнуў свой шлях. Мяне не палохалі сутычкі з выхадцамі са сховішча, я быццам кідаў ім выклік: паспрабуйце прыкончыць мяне. Калі мне даводзілася забіваць іх, думаю, гэта было адным з самых прыемных адчуванняў за гэтыя гады. Сільвія цяжарная, я ў жаху, недарэчны стары, ізноў бацька, і ў 47 гадоў. У гэтым свеце яна такая ўсхвалявана і так верыць. Кажа, што Гасподь дорыць нам дзіця, як быццам нічога дрэннага здарыцца не можа. Ведаеш, Шарлота, ёй невядома пра цябе, пра Алекса. Ніколі ёй не казаў. Некалькі разоў ледзь не сказаў, але потым падумаў, што нядобра дзяліцца тым, што было паміж намі. Магчыма, стары проста не хоча расказваць сваёй маладой жонцы, як падвёў тых, хто быў да яе. Адправіўся ў Токервіль за кнігамі па медыцыне і харчамі. Цяпер усё трэба зрабіць правільна. Прабач, Шарлота, спадзяюся, ты зможаш дараваць мне. Год 2101, 5 сакавіка. Дзіця ішло ножкамі наперад. Гэта мусіў быць сын, Майкл. Спрабаваў як мог перавярнуць яго. Не атрымалася. Відаць, занадта позна зрабіў кесарава. Анестэзія ўсыпіла Сільвію, і больш яна не прачыналася. Пахаваў іх тут, на поўдзень ад цясніны. Добра, добра. На гэты раз я быў з імі. Гэта значна лепей. Думаю, я нарэшце магу гэта зрабіць. Разнясу сваю чортаву галаву, і няхай мазгі разляцяцца па пячоры. Год 2108, 22 жніўня. 10 разоў натыкнуўся на сляды у паўмілі на паўночны ўсход ад уваходу ў каньён. Ідуць басанож. 23 жніўня. Бачыў іх праз прыцэл. Хадзячыя трупы. Нарэшце звар'яцеў. Магчыма, дэмэнцыя.
24 жніўня. Я не звар'яцеў. Яны існуюць, каб мяне ліха. Яны рэальныя. Як убачылі, кінуліся да мяне, рыкаючы як зверы. Яны выглядаюць як трупы, але ад іх не пахне раскладаннем. Я выбаўлю іх ад бездапаможнага існавання. Зраблю для іх тое, што не здолеў зрабіць для сябе. 3 верасня. Апошні. Цяпер усе яны мёртвыя. Год 2113. 5 лютага. З днём нараджэння мяне, з днём нараджэння мяне, з днём нараджэння непатрэбны стары дыназаўр, з днём нараджэння мяне. 60годдзе. Чым парадаваць чалавека, у якога ёсць усё? Бутэлькай віскі і куляй 12-го калібра праз рот. Охо-хо, давай! Што трэба зрабіць, каб пераканаць сябе, што я пражыў дастатковае доўгае жыццё? Я высахлы стары, белая барада, бачыў шмат світанкаў і заходаў, бачыў адзін вялікі заход і 36 гадоў блукаў у поцемках. Недарэчна. Я не суцяшаю сябе, думаючы, што ёсць нешта пасля смерці. Добра. Усё было не так ужо дрэнна да майго нараджэння. Шарлота і Алекс, Сільвія і Майкл, які мог бы быць. Перад смерцю мае думкі з памернымі, якіх я так любіў. Бывай, Заян. 6 лютага. Каб цябе. Я не зрабіў гэтага. Баязлівец, як заўсёды. Можа, наступны раз 2 бутэлькі. Год 2123. 25 красавіка. Іх 24. Палова хлопчыкі, палова дзяўчынкі. Малодшаму, відаць, гадоў 8. Старэйшаму 13-14. Брудныя і худыя. Відаць, даўно ў дарозе. Дзіцячы крыжовы паход. Усталі лагерам практычна на тым жа месцы, што і Лос Мексіканас 30 гадоў і цэлае жыццё таму. Правёў 2 ночы, прыслухоўваючыся да іх размоў. Літаратурна-ангельская. Адзін чытае апавяданні, пакуль малодшыя не заснуць. Яны збеглі з нейкага месца, якое называюць школай. Але я так і не зразумеў, дзе яно знаходзіцца. Калі яны хочуць, каб малыя перасталі сваволіць, то загадваюць ім спыніцца, а то дырэктар зловіць. Гэтаму дырэктару лепш не з'яўляцца тут, інакш знясу яму галаву нафіг. Я ўсё яшчэ добры стралок. Год 2124. 2 студзеня. Пакідаю для іх цыдулкі і падарункі. Яны любяць кнігі. Пачалі з апавяданняў, але зараз усё больш аддаюць перавагу кіраўніцтву па зброі, кнігам па медыцыне і іншыя карысныя чытанні. Сорамна прызнаць, але мае цыдулкі падобныя на паштовак, якія некалі людзі дарылі адзін аднаму, дзе толькі суцэльнае шчасце ды любоў. Я кажу ім, каб чыталі і вучыліся, каб здабывалі максімальную карысць са свайго новага дому. Я кажу ім, што аддаю ім за ёну падарунак, за ўсё тое гора і скрухі, што ім давялося зведаць, і за ўсе пакуты, што выпалі на долю чалавецтва. Я кажу ім, што трэба быць сціплымі і добрымі адзін да аднаго. Я кажу ім, што нельга крыўдзіць адно аднаго, але калі нехта прыйдзе і паспрабуе прычыніць шкоду, то трэба даць яму жорсткі адпор. І ўсё такое. Я падпісваю цыдулкі «Бацька», таму што... Проста таму што. 18 студзеня. Я ўжо казаў, што паміраю. Розум яшчэ ясны, праблема з лёгкімі. Магчыма, гэта рак. Ужо некалькі месяцаў кашляю, а зараз з'явілася кроў. Становіцца цяжэй наведваць маіх маленькіх сяброў. Дыхання не хапае. Я аддаў практычна ўсё, што меў. Астатнія яны знойдуць у пячорах, калі стануць старэйшымі.
Аднак я не хочу, каб яны знайшлі мяне. Бацька і нікчэмны стары. Гэта расчаруе іх. Час. Я не хочу спраўляць яшчэ адзін дзень нараджэння. 23 студзеня. Даволі холадна, і на высокім узгорку каля Рэдгейта я доўга не працягну. Думаю, дыхалкі хопіць, каб дабрацца туды. Я проста лягу на зямлю і буду глядзець на зоркі. Гучыць добра. Спадзяюся, у іх усё будзе выдатна, і ім ніхто не зможа прычыніць шкоды, ні тутэйшыя, ні прышлыя. Пакінуў ім апошнія запіскі і пастараўся падрыхтаваць іх. Сказаў аб кожным з іх нешта добрае, згадаў асаблівыя рысы кожнага. Сказаў, што бацьку парадавала іх дабрыня, што цяпер яны павінны спраўляцца самастойна, і што я буду моўчкі назіраць і даглядаць іх. Хлусіш, значыць? О так, і лгаў табе, Шарлота, і Алексу, і Сільвіі. Казаў, што вечна буду з вамі, але я не хацеў бы вярнуцца і забраць свае словы назад, каб і мог. У чым быў сэнс усяго? Так шмат няўдач. Але я ніколі не забуду твой твар, альбо нашага хлопчыка, альбо, прабач, Сільвіі. Кажуць, што ўспаміны з цягам часу праходзяць, але для мяне гэты момант так і не надышоў. Можа, адзінай важнай рэччу ў маім жыцці было захоўваць гэтыя карціны ў маёй галаве столькі, колькі можна. Толькі гэтак я мог даць вам магчымасць жыць. Ні дня не мінула без вас. Гэта не было маім добраахвотным выбарам. Я выбіраў смерць яшчэ і яшчэ. Але не змог. У цела ёсць сваё імкненне. Так, гэтым дзецям яно спатрэбіцца. Усяму жывому яно спатрэбіцца, каб не загінуць. Гэтае сляпое імкненне выжыць. Я зычу ім усяго найлепшага. Гэта быў падарунак для мяне, убачыць нявіннасць у канцы жыццёвага шляху. Бывай, Заян. Рэндал Дзін Кларк, 5 лютага 2053, студзень 2124.